Было каля 22 вечара, серада. Мы з Стэфані адчувалі сябе па-дурному. Мы гулялі па гэтым грамадскім парку амаль 2 гадзіны, калі нарэшце вырашылі скончыць і перайсці да наступнага. Так мы правялі апошнія 4 дні і так планавалі правесці астатак ночы. Хадзілі па публічных месцах і грамадскіх парках. «Чаму ты хочаш яго знайсці?» – спытаў я ў Стэфані. Яна ў адказ толькі закаціла вочы. Звычайная яе рэакцыя, якая азначала нешта накшталт «Я ведала, што ты спытаеш гэта, і гэта пацвярдждае, наколькі ты дурны». Ты чытаў артыкул пра доктара-выдаляльніка, так? Памятаеш апошнюю частку? Дурная жанчына, якая страціла усмешку, думала, што бачыць нешта на насілках, накрытых тканінай. Яна таксама ўзгадала. Яна чула, як доктар мармытаў пра тое, што нешта амаль скончана, перабіў я. Стэфані прыжмурыла вочы.